Уявіце сабе, вы купляеце новенькі бліскучы аўтамабіль ад аднаго з самых паважаных брэндаў у свеце. Нямецкая якасць, ідэальная рэпутацыя. Вы плаціце лішнія грошы, таму што рэклама пераканала вас. Гэтая машына не проста магутная, яна экалагічна чыстая. Вы едзеце па вуліцы, адчуваючы сябе чалавекам, які клапоціцца пра будучыню планеты. А цяпер уявіце, што ўсё гэта хлусня. Што прямо пад вашым капотам працуе геніальная і адначасова цынічная камп'ютарная праграма, якая літаральна ўзломвае правілы. Калі машыну тэстуюць эколагі, яна прыкідваецца святой, але як толькі вы выязджаеце на рэальную дарогу, яна пачынае атручваць паветра ў 40 разоў мацней, чым дазволена. Гэта не сюжэт галівудскага трылера, гэта Дызельгейт, найбуйнейшы і самы дарагі карпаратыўны скандал у гісторыі чалавецтва. Гісторыя пра тое, як жаданне стаць нумарам 1 у свеце ператварыла легендарны нямецкі канцэрн у галоўнага махляра стагоддзя, а агульны кошт адной памылкі перавысіў $35 мільярдаў. Як ім удавалася вадзіць за нос урады звышдзяржаў на працягу 7 гадоў? І чаму у выніку ўсё тайна стала відавочным? Сёння мы разбяром гэтую гісторыю да дробязяў. Паехалі! Ты на канале Брэндава хата. Пакуль не забыў, пастаў падабайку. Каб зразумець, чаму Volkswagen пайшоў на махлярства, нам трэба вярнуцца ў сярэдзіну 2000-х гадоў. Кіраўніком канцэрна становіцца Мартін Вінтэркорн, чалавек з жалезнай дысцыплінай, якога баяліся нават уласныя топ-менеджеры. У яго была адна, але звышглабальная мэта – зрабіць Volkswagen найбуйнейшым аўтавытворцам на планеце, абышоўшы японскую Toyota. Дарэчы, відэа пра брэнд Toyota на нашым канале ўжо ёсць. Але была адна праблема – рынак США. Амерыканцы не вельмі любілі маленькія еўрапейскія бензінавыя машыны. Затое яны любілі моц. І тады Volkswagen вырашае зрабіць стаўку на дызель. У Еўропе дызель лічыўся нормай, але ў США былі самыя жорсткія ў свеце экалагічныя стандарты па выкідах аксіду азоту. Гэты газ выклікае смог, астму і сур'ёзныя хваробы лёгкіх. Перад інжынерамі нямецкага гіганта паставілі задачу, якая здавалася немагчымай – стварыць дызельны рухавік, які будзе магутным, танным у вытворчасці і пры гэтым практычна нічога не будзе выкідваць у атмасферу. Інжынеры апынуліся паміж двух агнёў. Калі зрабіць машыну экалагічнай па законе, яна стане занадта дарагой, а яе рухавік слабым. Кліенты проста не купяць яе. Калі пакінуць яе магутнай і таннай, яна не пройдзе тэсту ў США. Часу заставалася мала. Ціск з боку Вінтэркорна быў каласальным. За няўдачу людзей проста звальнялі. І тады у цішыні даследчых лабараторый нарадзілася рашэнне. Замест таго, каб мяняць жалеза, яны вырашылі ўзламаць софт. Брэндава хата. Тут усё пра брэнды па-беларуску. Гэта называлася Defeat Device – прылада падману. Звычайная праграма, зашытая ў блок кіравання рухавіком. Але тое, як яна працавала, дзівіць сваім цынізмам. Камп'ютар аўтамабіля пастаянна аналізаваў дзесяткі датчыкаў, хуткасць, становішча руля, ціск паветра і нават тое, ці адчынены капот. Калі праграма бачыла, што колы круціцца на вялікай хуткасці, але руль пры гэтым стаіць абсалютна роўна, а капот адчынены, яна дакладна разумела: увага, мы на афіцыйным экалагічным тэсце ў лабараторыі. У гэты ж момант машына імгненна пераходзіла ў так званы станаўчы рэжым. Сістэма фільтрацыі ўключалася на 100%. Машына губляла магутнасць, але выкіды станавіліся ідэальнымі. Эколагі глядзелі на прыборы, усміхаліся, ставілі штамп «Адобрана» і выпускалі машыну на рынак.
Але як толькі аўтамабіль з'язджаў са стэнда і кіроўца на рэальнай дарозе паварочваў руль, камп'ютар разумеў: усё, тэст скончаны, нас ніхто не бачыць. Экалагічны рэжым выключаўся. Машына зноў станавілася рэзкай, хуткай, але з яе выхлапной трубы ў паветра вылятала сапраўдная атрута. У гэта вельмі цяжка паверыць, але выкіды аксіду азоту перавышалі амерыканскую норму ў 40 разоў. 7 гадоў. 7 гадоў ідэальнага падману. Кампанія атрымлівала мільярдныя прыбыткі, збірала экалагічныя ўзнагароды, а яе кіраўнікі выпівалі шампанскае на закрытых вечарынках. Яны былі ўпэўненыя, што стварылі ідэальную сістэму, якую ніхто і ніколі не выкрые. Бо каму прыйдзе ў галаву перавяраць машыну, якая ўжо атрымала сертыфікат? Самае смешнае і адначасова страшнае ў гэтай гісторыі тое, што Volkswagen пагарэў не з-за маштабнага расследавання спецслужбаў. Іх выкрыла невялікая група навукоўцаў з універсітэта Заходняй Вірджыніі. Ім далі невялікі грант, усяго каля $50,000, каб проста даказаць, што еўрапейскія дызельныя машыны сапраўды такія чыстыя, як пра іх кажуць у рэкламе. Навукоўцы не мелі дарагіх лабараторных стэндаў. Яны зрабілі прасцей. Узялі Volkswagen Jetta і Passat, прымацавалі да іх бампераў мабільныя датчыкі і проста паехалі катацца па рэальных дарогах і хайвеях. Калі яны паглядзелі на вынікі тэстаў, яны падумалі, што іх уласнае абсталяванне зламалася. Прыборы паказвалі жудасныя лічбы. У лабараторыі машына была чыстай, а на дарозе ператваралася ў хімічную фабрыку. Навукоўцы паўтарылі тэст раз, другі, трэці. Вынік быў адзін і той жа. Ты на канале Брэндава хата. Пакуль не забыў, пастаў падабайку. У 2014 годзе яны перадалі гэтае дадзенае ў Агенцтва па ахове навакольнага асяроддзя США. Калі амерыканскія ўлады прыйшлі да Volkswagen з пытаннямі, у штаб-кватэры кампаніі пачалася сапраўдная паніка. Але замест таго, каб прызнацца, кіраўніцтва вырашыла ісці да канца. Больш за год яны хлусілі. Казалі, што гэта проста тэхнічныя збоі, памылкі пры каліброўцы і абяцалі ўсё выправіць абнаўленнем софту. Яны нават адклікалі частку машын, каб зрабіць выгляд, што праблема вырашана. Але амерыканцаў гэта не супакоіла. Напружанне расло кожны дзень. Радыкальны фінал наступіў 18 верасня 2015 года. Улады США паставілі ультыматум. Альбо Volkswagen прызнае праўду, альбо ім цалкам забараняюць прадаваць любыя машыны ў Амерыцы. Як кажуць у нас, хавайся ў бульбу. Але хавацца больш не было куды. Канцэрн афіцыйна прызнаў: так, мы хлусілі. Мы падманулі 11 мільёнаў кліентаў па ўсім свеце. Тое, што адбылося далей, СМІ ахрысцілі дызельгейтам. За некалькі дзён кампанія страціла трэць сваёй вартасці. Каля 25 мільярдаў еўра проста зніклі з рынку. Мартін Вінтеркорн, які яшчэ тыдзень таму быў каралём аўтапрама, з ганьбай сашоў у адстаўку. Супраць яго і іншых топ-менеджераў пачаліся крымінальныя справы. Некаторыя інжынеры і дырэктары у выніку рэальна селі ў амерыканскія і нямецкія турмы. Агульныя страты брэнда былі завоблачнымі. Кампанію прымусілі выплаціць больш за 35 мільярдаў долараў штрафаў і кампенсацый. У США Volkswagen абавязалі выкупіць назад у уладальнікаў амаль 500 000 машын. Гэтыя аўтамабілі проста гнілі на велізарных могілках пасярод пустыні, як помнік карпаратыўнай прагнасці. Дарэчы, гэты скандал моцна адгукнуўся і ва ўкраіне. Менавіта пасля дызельгейту украінскі рынак літаральна затапілі так званыя біткі і танныя падтрыманыя дызельныя Volkswagen з США і Еўропы, ад якіх заходнія ўладальнікі спрабавалі хутчэй пазбавіцца. Дызельгейт назаўжды змяніў аўтамабільны свет.
Ён забіў рэпутацыю дызеля як чыстага паліва і прымусіў усю індустрыю тэрмінова пераходзіць на электрамабілі. Сам Volkswagen быў вымушаны цалкам перазагрузіць свой брэнд і выдаткаваць яшчэ дзесяткі мільярдаў, каб даказаць, што яны змяніліся. Гэтая гісторыя паказвае галоўнае. У сучасным свеце немагчыма схаваць праўду за прыгожым софтам або мільярднымі бюджэтамі на рэкламу. Рана ці позна знойдзецца нехта з абсталяваннем за $50,000, хто выйдзе на дарогу і пакажа ўсяму свету, што ваш брэнд – гэта проста прыгожая мыльная булька. Што вы думаеце пра гэты скандал? Ці купілі б вы сабе Volkswagen пасля такой гісторыі? Пішыце ў каментарах, ставце падабайку, калі відэо было цікавым. І падпішыцеся на канал, каб не прапусціць новыя гісторыі вялікіх брэндаў. Хай жыве беларускамоўны YouTube!